5 гадоў таму 9 жніўня 2020-го у Беларусі адбыліся прэзідэнцкія выбары, што паклалі пачатак масавым пратэстам. Абураныя спачатку вынікамі на выбарчых участках, а пасля звесткамі ЦВК, тысячы грамадзянаў выйшлі на вуліцы, каб выказаць пратэст фальсіфікацыі. Паводле Цэнтральнай выбарчай камісіі за Лукашэнку прагаласавалі 80,2% грамадзянаў, тады як за Ціхановскую 9,9%. Гэтыя звесткі істотна адрозніваліся ад тых, што падала платформа «Голас». Каб здушыць пратэст беларусаў у ноч на 10 жніўня ў Менску, сілавікі ўжылі супраць мірных дэманстрантаў святлошумавыя гранаты, слезацечны газ, гумовыя кулі і вадамёт. Сёння з нагоды тых падзеяў пройдуць акцыі беларусаў у замежжы. Ключавымі сярод іх будуць канферэнцыя «Новая Беларусь» і шэсце ў Варшаве. Выякавасць нараджае толькі маўчанне. І я, як і вы, хачу, каб доўгачаканыя змены наступілі як мага хутчэй. Але, як і ў 2020 годзе, без вашай падтрымкі, вашай салідарнасці, гэта цяжка зрабіць. Дык давайце чуць адзін аднаго, дбаць адзін пра аднаго і працягваць пачатае. Бо пакуль мы верым і можам, мы абавязкова пераможам. Прапагандысты абурыліся артыкулам журналіста «Тайм» Саймона Шустера, у якім той сцвярджаў, што гэта не ён ініцыяваў інтэрв'ю з Александром Лукашэнкам, а беларускі бок. А паводле прэсавай сакратаркі Лукашэнкі Наталі Эйсман, ад амерыканскіх медыяў нібы паступаў шквал запытаў, бо яны, цытата, пранюхалі магчымае пацяпленне ў адносінах паміж Расіяй і США. Саймон Шустер патлумачыў актыўнасць Лукашэнкі жаданнем пераканаць амерыканскі бок у неабходнасці паважлівага тону з Крамлём і пазбягання жорсткай гульні з Пуцінам. Аднак, на думку журналіста, такая тактыка ўжо прымянялася і не прывяла да міру ва ўкраіне. Інтэрв'ю з Лукашэнкам для часопісу «Тайм» апублікавалі учора. У ім, апроч сітуацыі ва ўкраіне і сустрэчы Пуціна з Трампам, прагучаў шэраг іншых тэмаў. Гэтак Лукашэнка выказаўся пра перамовы з амерыканскай адміністрацыяй и нават про свои планы на наступный президентский термин. Ну, по новой конституции принятой поправки. У вас 2 срока еще. Ну, этот срок и еще следующий срок. Да. Вы планируете до конца? Нет, слушайте, я сейчас уже не планирую. Я единственное могу себе позволить где-то для себя, я это тоже нигде не озвучил. Ну, слушайте, если Трампу скоро 80, и он прилично... Да, вы его моложе. Сілавікі наведваюцца да сваякоў беларусаў, якія з'ехалі за мяжу, і збіраюць іх на генетычны матэрыял. Вядома, прынамсі, пра некалькі такіх выпадкаў у Магілёўскай вобласці за апошнія 2 тыдні. Пра гэта паведамляе праваабарончая ініцыятыва «Мэйдэй Тым». Хочаш паехаць у Еўразвяз, даведзецца пачакаць ад 3 до 5 дзён. На беларуска-польскай мяжы зноў рэкордныя чэргі. Паводле інфармацыі Дзяржаўнага мытнага камітэту, на раніцу 9 жніўня выезду з Беларусі на памежным пераходзе Берасце-Тэрэсполь чакаюць больш за 2500 легкавікоў і 55 аўтобусаў. Транспартны крызіс назіраецца тут ужо тыдзень. Беларускі бок абвінавачвае ў складанай сітуацыі на мяжы польскіх калегаў. Маўляў, тыя, цытата, нерытмічна прымаюць транспарт. Пры гэтым напярэдадні транспартная інспекцыя прапанавала забараніць беларусам перасаджвацца ў аўтобусы, што стаяць бліжэй да памежнага пераходу. Схемаю карысталіся шмат пасажыраў, якія былі не супраць даплаціць некалькі дзясяткаў долараў, каб хутчэй трапіць у Еўразвяз. Дональд Трамп сустрэнецца з Уладзімірам Пуцінам 15 жніўня на Алясцы. Пра гэта амерыканскі лідар паведаміў у сацыяльнай сетцы Truth Social. Пазней падчас брыфінгу ў Белым доме Трамп заявіў, што паміж Украінай і Расіяй мусіць адбыцца, цытата, «абмен тэрыторыямі ў інтарэсах абодвух бакоў». Гаворка ідзе пра тэрыторыі, за якія 3,5 гады ішлі жорсткія баі, што забралі жыцці шматлікіх украінцаў і расіянаў. Зараз плануюць вярнуць частку гэтых земляў і правесці ўзаемны абмен. Працэс складаны і няпроста, але мы вернем частку тэрыторыяў, правядзем пэўныя абмены, і гэта будзе на карысць абодвум бакам. Таксама прэзідэнт США адзначыў, што спадзяецца на трохбаковую сустрэчу з Пуціним і Зяленскім. У сваю чаргу прэзідэнт Украіны, каментуючы заяву Трампа, заявіў, што украінцы, цытата, не будуць дарыць акупанту сваёй тэрыторыі. Раней выданне Bloomberg пісала, што Расія патрабуе прызнаць сваімі ўсходнюю частку Донбасу і Крым.
Адмова ад ваеннага супрацьстаяння і аднаўлення дыпламатычных адносінаў. Арменія і Азербайджан падпісалі дэкларацыю аб замірэнні. Гэта сталася магчымым пры пасярэдніцтве США. Документ у Белом доме подписали президент Азербайджану Ильхам Алиев и премьер-министр Армении Никол Пашинян, а таксама Дональд Трамп. Декларация прадугледжвае стварэнне транспартнага калідору праз армянскую тэрыторыю паміж асноўнай часткаю Азербайджану і яго эксклавам Нахчыванам. Рэалізацыяй і кантролем праекту зоймуцца Злучаныя Штаты. Зрэшты, ён будзе мець назву маршрут Трампа дзеля міжнароднага міру і росквіту. Эксплуатаваць калідор будуць згодна з заканадаўствам Армении. 9 жніўня дата, якая 5 гадоў таму стала пераломным момантам у гісторыі Беларусі. Але сёлета пра яе ўсё цяжэй гаварыць. Падчас рыхтавання матэрыялаў да чарговай гадавіны мірных пратэстаў нашы журналісты сутыкнуліся з маўчаннем. Тыя, хто раней быў гатовы даваць каментары, цяпер адмаўляюць. Галоўная рэдактарка сайту belsat.eu Вольга Ярохіна задалася пытаннем, што ж адбываецца. Здаецца, адзіным тлумачэннем адмовы ад каментара робіцца простае «не хачу». Як зазначае Вольга Ярохіна, чым бліжэй да даты 9 жніўня, тым больш ёй самой хочацца маўчаць. І гэта не пра страх. Гэта пра боль, стому, пра ўспаміны. Гэта пра тыя здымкі, што даводзілася блюрыць, каб не паставіць людзей. Пра ПТСР, з якім і праз 5 гадоў многія жывуць штодзённа. Але гэты жэст маўчання не знак абыякавасці, бо ўсё, што было не дарма. І марафон працягваецца. Больш разважання ў галоўнай рэдактаркі сайту Белсату чытайце ў ейнай аўтарскай калонцы «Чаму мы адмаўляемся ўзгадваць 9 жніўня». Чым натхняўся папулярны падляскі дуэт «Свада і Нічас». Пра гэта вядоўцы праграмы «Падляскія вакацыі» Ілля і Уля даведаліся ў студыі «Водах», у студыі фальклору падляскіх беларусаў. Паслухайце, як гучыць арыгінальны народны варыянт песні «Трава-мурава». Фрагмент падрыхтавалі нашыя калегі са старонкі Белсату ў інстаграме. А больш пра студіі «Воды» і Бельск-Падляскі можна даведацца ў новым выданні праграмы «Падляскія вакацыі» на YouTube-канале Белсат Лайв. Żymyrwa zapisała tę pieśnię i poczęła śpiewać. Nika była w naszym kolektywie w Żymyrwie długi czas i z Żymyrwy nauczyła się tej pieśni. Trawa morawa, czamtene zielona, rano raneńko, czamtene Кранальная гісторыя ратавання адбылася ў аграгарадку Томкавічы Дзяржынскага раёну. Мясцовы жыхар пачуў браханне сабакі, што даносілася з-пад зямлі. Не застаўся абыякавым і звярнуўся да службы МНС. Калі ратавальнікі прыбылі на месца, аказалася, што ў закінуты рэзервуар для вады глыбінёй 2 метры правалілася шчаня. Як чатырохногага даставалі на паверхню, глядзіце без каментара. Гэта ўсе навіны на гэты час. Заклікаю вас ставіць падабайкі і пашыраць відэа. А таксама падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, калі гэта для вас бяспечна. Поўны агляд падзею дня глядзіце ў аб'ектыве о 19:00. Я на гэтым з вами развітваюся, беражыце сябе і да сустрэчы.